Адным ваяж з курорта на курорт, другім калючы канцэнтрацыйнай зоны дрот, аблава і на фронт. За што з пагардай у бок Донбасу пазіралі? За тое, што дзесяцігоддзямі яго рэсурсы праядалі. Невядома, чаго бесхрыбетнікі паўсталі, у роднай мове адмовілі, ці тушкамі назвалі, каб не ўдзельнічалі ў выбарах ізалявалі. Прыніжэнне — аснова галіцкай парадыгмы. Калі так проста, без фанабэрыі і грыму, помста за разварот Крыму? Знявага лілася бруднаводнымі рэкамі, і п'яніцамі прылюдна абзывалі, і калекамі. Так адзінства сваё будавалі недарэкі. Доўга кумекалі? Жыўцом палілі, вешалі, стралялі. Гэта удакладніць хачу стрыжань новаспечанай шараварнай маралі? Яе ж нарадзілі, а не прыдбалі. Забойствам безабароннага паэта і, як наждаком на майданчыку, у Адэсе шліфавалі. Пасля таго, як памаранчавай атрутай разбавілі кроў, сталі сціраць з памяці гонар дзядоў і бацькоў. Каб зразумець, з якіх падзівіцца бакоў. Пазначаны праказай, улюбёнец знахарак і знахароў, пятляючы ў бок прорвы, павёў. На фінішную прамую вывеў трыбушыцель Пятро. Нажывы прагнула прадажнае нутро, а цяпер бомбасховішчы ў метро, хмары чорных дронаў.